Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я тут ляжу, таму што захварэў. Дарослых побач няма? Няма, вось і добра. Калі мяне чуеце толькі вы, я адкрыю сакрэт. На самой справе са мной усё ў поўным парадку. Так, зараз буду лячыцца. Смакота. О, мёд. Один слоик пусты. Пераходзім до другого. Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топачка. Ой. Топачка, а ты чаго ляжыш? Ой. Цяжка мне. Я захварэў. Захварэў? Можа, у цябе які-небудзь вірус і побач з табой нельга знаходзіцца? Не, Рысечка, наадварот. Са мной трэба побач знаходзіцца і дапамагаць. Добра, тады гавары, з чым дапамагчы. Мне трэба яшчэ лекаў прынесці як мага хутчэй. А якія? Я ж вельмі моцна захварэў. Так што, Рыся, нясі мне яшчэ мёд, цукеркі, пячэнне з пернікамі таксама можаш захапіць. Топачка, ты ж сказаў, што табе лекі патрэбны, а просіш ты прынесці адны прысмакі. Гэта доктар мне такое лячэнне прызначыў. Няўжо ён табе таблеткі і мікстуры не прапісаў? Не, самы дзейны сродак лячэння – гэта мёд, цукеркі ды пячэнне. Так што, Рысечка, не стой на месцы, а дапамагай хвораму сябру. Добра, не хвалюйся, Топачка, я хуценька. Рмаў. Бяжы, Рыся! А пакуль цукеркі мне не прынеслі, я буду гуляць. Толькі давайте дамовімся. Пачуеце, што Рыся ідзе, адразу мне гаварыце. Ой, як мне падабаецца быць хворым. Усе табе прысмакі нясуць, дапамагаюць. А ты робіш, што хочаш. Сапраўдны цуд. Рмаў. Ой. Ідзе, ўсё, працягваю быць хворым. Ой. Мау. Топачка, як ты сябе адчуваеш? Ой. Я лекі прынесла. Частуйся імі і папраўляйся хутчэй. Ой, пастаў усё перада мной. А сама ідзі. Куды мне ісці? Прынясі яшчэ прысмакаў. Таго, што ты прынесла, мала для поўнага выздараўлення. Топа, ты ў гэтым упэўнены? Што на гэта адкажа доктар? Рысячка, ты задаеш шмат пытанняў, а ад гэтага мая галава вельмі напруджваецца. Мау, я ж хацела як лепш, каб ты хутчэй паздаравеў. Ты лепш рабі тое, што я загадваю. Ідзі яшчэ за цукеркамі. Добра, Рмаў, буду дапамагаць хвораму сябру. Ай, зараз падсілкуюся і буду гуляць. Ай, Рысечка, а прысмаку магла і больш прынесці. Гонкі. Ура! Я самы хуткі гоншчык. Усе гэта бачылі? Здорава! Ой, моя перамога. Оле, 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 оле. Топачка, чемпион. Ой, мне хочется скакать до самой столи. Я буду скакать, а яшчэ гучно кричать от радости. Оле, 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 оле.
Топочка, что с тобой? Ой, Добрый вечер, Топа. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. ой, ой, я вельмі хворы, дапамажыце. Ой. Папа, а зараз ты так скакал да крычаў. Гэта ты паздарапеў? Да не, гэта я яшчэ ўсё хворы. А навошта тут столькі прысмакаў? Топачка, ты, мабыць, наеўся, і зараз у цябе баліць жывоцік. Маша, гэта ўсё Топу доктар прапісаў. Яго лячыць трэба толькі салодкім. Новыя метады лячэння. Ага. Разумею. Ага, а вы мне подносите солодкое, а то мне чашка самому. Давай. Слухай, Топа, а можа твае скокі ад таго, што ты вельмі многа лекаў з'еў? Не, я ўсё па рэцэпце. Цябе, сябар, трэба лячыць ад такога лячэння. Ты бачыш, што з табой адбылося ад такой колькасці салодкага. Ты так раскакаўся, што ледзь столь ды падлогу не праламаў, трымаў. Топачка, табе ляжаць ды адпачываць трэба. А ўсе прысмакі мы адкладзём. Табе толькі ваду і чай піць можна. Гэта дзеля таго, каб то адзін ліпкі камяк не ператварыўся. Ой! А цацкі пакуль пачакаюць. Топачка, табе сілы патрэбны. Мы пойдзем мультфільм з дзеткамі глядзець, а ты, Топачка, ляжы, адпачывай. Табе патрэбен поўны пакой. Почакайце. Топачка. Топачка, ты спі, адпачывай. А калі поўнасцю паздаравееш, тады мы і пагуляем, і мульцікі паглядзім. Сяброўкі! Ой, ну прабачце. Я не хворы зусім. Нічога мне не баліць. І доктар ніякі да мяне не прыходзіў. Я сам сабе прызначыў многа-многа мёду, цукерак і іншых прысмакаў. Вось яно што. А я думала, што ты зусім занямог. Я ж за лекамі бегала. Рысечка, я спецыяльна цябе з пакоя адпраўляў, каб ніхто не перашкаджаў прысмакамі ласавацца, ды з цацкамі гуляць. Значыць, Топачка, у цябе была хітрая хвароба. Была, ды зараз сплыла. Я зусім здаровый і хачу з вами падзяліцца салодкім. О, столькі нават разам не з'есці. Ну, мы з Рысей можам узяць па лыжачцы мёду, а Топа няхай адпачне ад салодкіх лекаў. Ну, добра. А я пакуль што, мультфільм выбяру. Разам любую справу цікавей рабіць. Тым больш глядзець мультфільм. А зараз усім дзеткам час класціся спаць. Салодкіх усім сноў. І самых сяброўскіх. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.
Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай.